Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, ад не вельмі часам пазітыўных навінаў палітычных, сацыяльных і гэтак далей, мы нарэшце перайдзем да нармальнай, пазітыўнай, культурніцкай навіны, і паговорым мы пра гэтую навіну з двумя маімі героямі, дакладней з героем і гераіняй нашага сённяшняга эфіра. Такім чынам, у нас у студыі публіцыст, музычны журналіст, пісьменнік, аўтар і вядоўца YouTube канала Міністэрства сепультуры Александр Чарнуха. Прывітанне, Александр. Прывітанне, Зміцер, прывітанне, сябры. Ну і наша таксама улюбёная гостя з далёкай, але такой блізкай нам Амерыкі, з Сан-Францыска, лідарка суполкі беларусаў Сан-Францыска, сяброўка борду Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы, каардынатарка. Не, пра гэта гаварыць пакуль не буду. Пакуль не буду. Надзея Нортан. Прывітанне, Надзея. Вітаю, Зміцер, вітаю, Александр, вітаю, гледачы. Ну што ж, я сказаў адразу пра пазітыўную навіну. Так пазітыўная навіна знаходіцца вось у мяне ў руках. Нарэшце мы трымаем, можна нават прыемны пах свежанадрукаванай кнігі. Новая кніга Александра Чарнухі. Ну, правда, назва такая не вельмі пазітыўная, ну, але такое жыццё, гвалт. Віншую, Александр. Дзякуй. Давай, можа быць, для пачатку твоё вызначэнне. Пра што гэтая кніга? Гэта 10 кароткіх апавяданняў пра гвалт і розныя яго адценні, псіхалагічны, фізічны гвалт у розных праявах. Немагчыма сказаць, пра што гэта кніжка ў двух сказах, таму мне падаецца, кожны для сябе вызначыць. Тут ёсць зусім розныя сюжэты на розныя тэмы. Ёсць дыялог з класікай, называецца «Дзяльба кабанчыка». Мне падаецца, вельмі актуальнае апавяданне, як на цяперашні час. Ёсць апавяданне «Дядя і цёця сидели в тени деревьев», якое, наколькі я ведаю, выклікала ў цябе шмат эмоцый. Карацей, ёсць одно апавяданне, якое ўжо ёсць у публічным доступе. Гэта апавяданне «Рука», такое пасляслоўе да майго дэбютнага раману «Свінні», пра мёртвага чыноўніка, якога выкапваюць струны і ставяць перад людзьмі, каб ён сказаў перад імі важную прамову. І ў свеце ўчорашняй інаўгурацыі Трампа вось тое, чым скончылася гэтае апавяданне, выглядае вельмі актуальна. Ну так, але ўсё ж таки гэта кніга, дакладней гэтыя апавяданні, яны пра Беларусь, беларусаў, ці больш шырака увогуле пра агульначалавечае нешта? Яны дакладна пра Беларусь і пра беларусаў. Гэта знаёмыя кожнаму беларусу сюжэты, знаёмыя дэкарацыі, знаёмыя тапонімы, знаёмыя часам нават прозвішчы. Але мне падаецца, што гэтая кніга будзе актуальная не толькі для беларусаў. Вось як некалі працаваў над п'есай па рамане «Свінні», якую перакладалі пасля на нямецкую мову, і пасля перакладчыкі нейтивы немцы казалі, што эта п'еса настолькі зразумелая і ў нямецчыне, таму што, ну, вось чыноўнікі паўсюль аднолькавыя. Тое самае, мне падаецца, будзе і з гвалтам, таму што гэтыя апавяданні, яны у нейкім сэнсе рэпрэзентуюць тое, што з намі адбываецца, які зафіксаваны працэс, магчыма, у нейкіх апавяданнях. Нейкія апавяданні, яны на агульначалавечыя тэмы, якія будуць зразумелыя у кожнай краіне. Ёсць, напрыклад, апавяданне «Чарапаха», у якім апісваецца рэальная гісторыя, цалкам рэальная, якая адбылася ў Самалі, калі 13-гадовую дзяўчынку прыгаварылі да смяротнага пакарання праз збіццё камянямі за тое, што яе ж згвалтавалі вайскоўцы самалійскія. Таму сюжэты зусім розныя, як я ўжо кажу, яны будуць зразумелы і беларусам, і не беларусам у тым ліку. Але ўсё ж таки, я так разумею, што, ну, сыходзячы нават з назвы і з таго, што я прачытаў, правда, шчыра прызнаюся, 80% я кніжкі прачытаў, не паспеў усё прачытаць, але і гэтага хапіла, мы пра гэта пазней падрабязней паговорым. Але чаму менавіта гвалт? Чаму менавіта тэма гвалту аб'ядноўвае усе 10 апавяданняў?
Мне хочацца зараз на гэтыя тэмы размаўляць, таму што новасць мой дэбютны роман Свінні гэта была такая сатыра, шмат каму ён падаваўся смешным, шмат каму не смешным, гэта ўжо справа густу і таго, як мы ўспрымаем нашу рэчаіснасць. Але ў нашай рэчаіснасці у тым ліку вельмі шмат гвалту, паўсядзённага гвалту ці не паўсядзённага. І мне проста цікава зараз з чытачом паразмаўляць на гэтыя тэмы, і вось менавіта такія сюжэты нараджаліся ў мяне. Не ведаю, но вось так яно выйшла, можа наўмысна, можа не наўмысна, гэта ўжо вырашаць чытачу. Але гвалт гэта нешта ну такое чорнае, нешта змрочнае, і калі мы кажам, што гэтыя ўсе 10 апавяданняў аб'яднаныя тэмай гвалта, то гэта нейкія там, умоўна кажучы, 10 нейкіх адценняў чорнага. Слухай, так трэба ўжо нарэшце адпавядаць свайму прозвішчу. Хай будзе гвалт ад чарнухі, чарнуха ад гвалту. Так, гэта чорнае апавяданне, адно з іх напісанае пра маю маці і пра яе хваробу, складаную хваробу, ад якой яна памірала ў 2017 годзе. Я тады шмат праводзіў часу ў аддзяленні хіміятэрапіі, вось начаваў там, таму што трэба было даглядаць за ёй. Вось, і шмат год я просто нават не наважваўся пра гэта пісаць у Фейсбуку, нейкі допіс там на гадавіну смерці ці на дзень народзінаў маці, таму што мне, калі я пачынаў пра гэта пісаць, просто слёзы на вачах стаялі. Ну вось нарэшце гэта ўсё вылілася ў апавяданне. Яно таксама вельмі складана мне давалася, таму што гэта вельмі асабістая персанальная гісторыя, але вельмі важная для асэнсавання таго, як у Беларусі пабудаваная сістэма аховы за цяжка хворымі людзьмі. Вось, і як у гэтым прымае удзел царква, у першую чаргу праваслаўная царква. Надзея, я б хацеў зараз звярнуцца да цябе як прадстаўніца беларускай, але дыаспары у ЗША, якая і настроі і як бы так чым жыве беларусы у ЗША ведае, але і ў тым ліку і амерыканцы. Вось такія тэмы, пра якія мы зараз абмяркоўваем, наколькі яны блізкія і зразумелыя будуць як беларусам, найперш тым, якія даўно жывуць у ЗША і, можа быць, не прайшлі там праз там нейкія падзеі 20-го года, якія большасць перш за ўсё звязвае, першым не прачытае кнігу, там насамрэч не, але там з тым, што беларусы перажываюць па выніку там пасля 20-го года. І для амерыканцаў, натуральных амерыканцаў, наколькі гэтыя тэмы могуць быць блізкія? Я думаю, что будут близкие и для американцев, и для белорусов, потому что тычыцца белорусов, конечно, у любым выпадку, нават калі человек давно з'ехаў, я думаю, что знойдзе вельмі шмат знаёмага, да, то бок у гэтых сюжетах, у гэтых абставінах, поэтому тут наконт белорусов, мне здаецца, нават не сумняюся, что будут закрануты пэўныя струны душы, але што тычыцца амерыканцаў, ім таксама трагічныя гісторыі, скажем так, не чужды, вось, як і ў гісторыі, так і ў асабістых, у асабістым жыцці кожнага амерыканца. І вядома, што амерыканская літаратура лічыцца таксама адна з самых трагічных, самых драматычных літаратур у свеце, поэтому я б сказала, што падобна, хоць я яшчэ пакуль не чытала апавяданні, толькі вось пачула, але, так сказать, з вашай гутаркі магу крышачку зразумець пра чорнае адценне, вось, і яно вельмі знаёмае, мне здаецца, як і амерыканцам, так і еўрапейцам агулам, то бок масавая аўдыторыя ўсё ж таки прызвычайная да драматычных сюжэтаў, і мне здаецца, што ім і якраз праз гэта, мне здаецца, вельмі класна разумець краіну, вось, менавіта праз такія балючыя кропкі, балючыя моманты, які праходзяць Беларусі і беларусы. Я шчыра скажу, дзесьці
там ну больш за тыдзень таму Александр даслаў мне PDF-ку этой кнігі, яна яшчэ на той момант не была атрыманая ім з друкарні. Ну кажа, ну падрыхтуйся ж там троху да эфіра, пачытай, каб быць у курсе. І я цягам колькіх дзён ну как бы не мог прымусіць цябе сесці і пачаць чытаць. У тым ліку з-за таго, што нягледзячы на тое, што Александр не адзін раз сказаў про тое, што новая моя кніга не будзе мець ніякага дачынення да папярэдняга рамана «Свінні», у мяне было ўсё-таки нейкае такое, ну нешта будзе ўсё адно як працяг. Ну нават калі гэта не працяг, але нешта будзе вот у тым накірунку, і таму думаю, ну вот што, карацей кажучы, стрымлівала мяне нешта. Ўсё ж такі, наколькі гэта з'яўляецца, ну не то што працягам, а наколькі ўплыў свінней ёсць у гэтай кнізе, у гэтых апавяданнях? Ну, як я ўжо казаў, адно з апавяданняў гэта просто кропка у сусвеце рамана «Свінні». Вот я про это хацеў сказаць. Калі я пачаў чытаць і пачытаў першае апавяданне «Рука», я таки подумаў, ну а гаварыў-то, што гэта не свінні і не працяг, ну гэта ж канкрэтна ў гэтым стылі. Гэта канкрэтна ў гэтым стылі, але чым далей, тым больш я ад яго адыходжу, і гэтыя апавяданні, шмат якія з іх, яны таксама іранічныя, часам нават саркастычныя. Вось, гэтая стылістыка нікуды не падзелася, але яны адрозніваюцца ад таго, што я пісаў у «Свіннях» дакладна. Гэта ўжо, так бы мовіць, не зусім такія рэальныя сюжэты з нашага жыцця. І там фікшн, нон-фікшн і такі сюррэалізм, які падкрэслівае яшчэ больш штодзённасць таго, што адбываецца ў гэтых апавяданнях, яны проста ў зусім іншым накірунку ідуць. Слухай, вот я адмыслова полез у Вікіпедыю, каб праверыць, ці не памыляюся я значэнне слоў фікшн, нон-фікшн. То есть адпавядае рэчаіснасці, базуецца на рэальных падзеях і базуецца на вымышленых, прыдуманых падзеях. Я читаю твои кнігі і вот как бы не зусім разумею, як жа там сумяшчаецца такое адчуванне, калі читаешь, ну калі не ведаць, там вот скажем, что конкретно вот тое самое апавяданне «Хай згарыць» на подставе твоей конкретно сямейной гісторыі. Калі не ведаешь, а просто вот так вот читаешь, думаешь, ну гэта ж конкретны вымысел, где тут фікшн? Нон-фікшн. Нон-фікшн, да. Ну, як я ўжо распавядаў, напрыклад, у апавяданні «Чарапаха», яно таксама пабудаванае на цалкам рэальнай гісторыі, на гісторыі самалійскай дзяўчынкі, якую прысудзілі да смяротнага пакарання. Ось, у яшчэ одно апавяданне, твоё любимое, «Дядя и тетя сидели в тени деревьев». Гэта таксама такая пасхалачка, тому что «Дядя и тетя» — гэта любимая фраза прафесара з журфаку, які вельмі любіў яе паўтараць на медыарыторыцы, вучыць студэнтаў правільнаму вымаўленню без дзекання-цекання. І менавіта праз гэтага прафесара ў свой час адлічылі з журфаку франка-вячорку. Вось, таму гэта такое таксама мікс, можна сказаць. Плюс ёсць апавяданне «Лакрымоза», якое я не ведаю, ты паспеў пачытаць ці не паспеў. Ну, яно таксама на вельмі рэальнай гісторыі пабудаванае. Я думаю, што ты адразу ўзгадаў, калі чытаў гэтае апавяданне. Таму мне падаецца, што тут шмат вельмі такіх рэальных сюжэтаў з нашага жыцця, і менавіта праз іх падкрэсліваецца тое, што тут прыдумкі не так ужо і шмат. Ну, мне вельмі цікава працаваць менавіта з такімі сюжэтамі, якія нібыта з вось гэтай плоскасці фікшна выходзяць ужо ў рэальнае жыццё і кажуць табе, гэта магло здарыцца і з табой, гэта магло здарыцца з намі, магчыма, нават здарылася, давай пра гэта паразмаўляем. Я вот некалькі цытат, якія мяне закранули, зараз вот просто то самое процитую, проговору, прочитаю. Справядлівасці не існуе на свеце. Яе прыдумалі романтыкі, каб падарыць людзям надзею, але замест гэтага падарылі роспач і адчай. Забудьцеся на гэтае слово, не марнуйце на яго жыццё. Другая. Адкуль пакуль яшчэ ёсць сілы, пакуль яшчэ б'ецца сэрца ў грудзях,
Хай згарыць тая царква і пазбавіць чалавека ад самага страшнага і самага невыноснага, бязлітаснай і лжывай надзеі. Ну і трэцяе, я, конечно, не ўсё там шмат чаго можна было. Калі ваш кантынгент будзе пакутаваць і паміраць ціха, ніхто і ніколі гэтага не заўважыць. Ні закатаваных зняволеных, ні забітых мастакоў, ні зніклых палітыкаў. Знойдзецца іншае месца і іншыя людзі, і яны будуць плакаць гучней і эфектыўней. Плакаць трэба эфектыўна, Саша. Адкуль вот гэтая, я не ведаю, безнадзейнасць, роспач, вот эта чарната. Я разумею, чарнуха там, але ўсё ж таки не да такой же ступені. З жыцця. Мне просто важно было зафіксаваць гэта ў публічнай прасторы, тое, што адбываецца з намі і вакол нас. А ў нашым жыцці зараз у жыцці шмат каго з нас, не так шмат гэтай надзеі. Мы жывем у даволі змрочныя часы. Вось, і мне хацелася паразмаўляць пра гэта у першую чаргу. Таму што, назовем гэта так, хіханькамі і хаханькамі, не заўсёды бачна жудаснае становішча, якім мы зараз знаходзімся. Зараз мне важна пра гэта размаўляць, весці пра гэта дыскусію, падкрэсліваць гэта, таму што, як я ўжо напісаў у адным са сваіх апавяданняў, плакаць трэба гучна, правильно? Я хацеў бы звярнуцца да ўсіх нашых слухачоў і гледачоў. Кніга вось гэтая, якую я трымаю ў руках, будзе прэзентаваная неўзабаве. Сустрэча з Александром Чарнухам, яго новай кнігай і яго 10 адценнямі чарнаты і гвалту будзе 23 студзеня у музеі вольнай Беларусі. Калі ласка, о 19 гадзіне, Фоксал 11, прыходзьце, я думаю, што будзе вельмі цікава. Але я нездарма зараз пераскочыў на тэму прэзентацыі, і зараз мы адкрыем таксама невялічкую таямнічку, хаця той, хто чытае Facebook Александра Чарнухі, ці падпісаны на яго тэлеграм-канал «Беларуская музыка», яны ўжо бачылі гэтую абвестку. Такім чынам я звяртаюся да каардынатаркі тура Александра Чарнухі па ЗША Надзеі Нортан. Як нарадзіўся план, лагістычны план, і наколькі цікавасць была да гэтай магчымасці сустрэцца з Александром у ЗША? Я все ж таки пачну, як нарадзілася ідэя, бо яна нарадзілася якраз з тваёй лёгкай рукі. Спадзяюся, гэта энергія, яна, так сказаць, будзе нас суправаджаць і на працягу ўсяго тура. І ён таксама пройдзе ў такім пазітыўным рэчышчы, як прыйшоў твой. Што датычна водгукаў, я б сказала, што асноўныя гарады, большая частка гарадоў далучылася фактычна адразу. І потым мы яшчэ крышачку дабіралі, то бок крышачку больш тлумачылі гэтак далей, потому што аўдыторыя ў суполках самая разнастайная, то бок ёсць больш чытаючая, ёсць менш чытаючая, хтосьці чуў пра Александра Чарнухі, хтосьці не чуў пра Александра Чарнуху, але мушу сказаць, што у Александра вельмі такое добрае спалучэнне, што гэта не толькі пісьменніцкая тэма, але ўсё ж таки ён, напэўна, больш вядомы як міністр сепультуры, менавіта праз свой YouTube канал і як музычны крытык. Поэтому гэта, насамрэч, вельмі дапамагло растлумачыць, хто да нас едзе і чаму варта запрашаць. Поэтому, зацікаўленасць ёсць. Мне здаецца, што гэта адлюстравана ў самім туру. Гэта 8 гарадоў. Як кажа Александр, вельмі комфортная лічба. Я таксама так лічу. То бок гэта без моцнай нагрузкі на самого Александра, не галопам па Европам, у дадзеным выпадку па Амерыкам. Поэтому у яго будзе як час пазнаёміцца з суполкамі, з беларусамі, выступіць з прэзентацыяй, так і, што я лічу, у такіх вандроўках вельмі важны час дзеля таго, каб саму прастору пазнаць больш, то бок зведаць як мага больш месцаў, і таксама магчыма сустрэцца з іншымі людзьмі.
Вось попыт ёсць. Спадзяюся, што зараз мы будзем яго падагрываць вось падчас тура і больш людзей далучыцца. Ну я магу сказаць, што, напрыклад, у Сан-Францыска будзе ажно 2 івэнта. Вось. Так што гэта ў кнігарні там больш будзе англамоўная, часткова беларускамоўная сустрэча, ну і ўжо сустрэча з беларускай суполкай па-беларуску. Дарэчы, калі вот хтосьці хоча канкрэтна паглядзець, то тая афіша, якая выкладзена Александром у сябе у Фейсбуку і ў тэлеграм-канале, яна показывае гарады, правда, не показывае канкрэтныя даты, толькі агулам. Тур ён з 29 студзеня і до 9 лютага. 9 сакавіка. Ой, 9 сакавіка. Нішто Я магу агучыць як бы маршрут, накірунак. Да, давай, вот ўсё ж таки у цябе, як у коаардынатаркі, ўсё там под рукой, раскажы нам праўду, куды ён едзе. Вывучыла на памяць. Вот, да. Ну, мне здаецца, вельмі сімвалічна, што пачынаецца менавіта у Вашынгтоне, акрузе Колумбія. Вось, так што сталіца прымае першай. Потым таксама даволі сімвалічна, бо Александр пераязджае ў старую сталіцу Злучаных Штатаў, у Філадельфію, так што яго якраз магчымасць адразу пагрузіцца ў самае сэрца, то бок спачатку Вашынгтон і потым Філадельфія, зведаць гісторыю, як жа там усё гэта пачыналася. Вось. І потым перасоўваецца на поўдзень, гэта Атланта, Мінеапаліс у сярэдзіну і ўжо далей ляціць на дзікі захад. Вось, гэта Сіэтл, Сан-Францыска, Лос-Анджелес. І потым зноў вяртаецца і ўжо, ну, хутчэй за ўсё, апошні будзе выступ у Нью-Йорку, там таксама плануюцца розныя імпрэзы. Расклад прыкладны, то бок яшчэ крышку мы маем часу і чакаем некаторыя адказы, магчыма, яшчэ нехта далучыцца, паглядзім. Вось, але літаральна на днях у нас уже будуць даты, і мы уже абвесцім гэта шырака па суполках, па гарадах, і можна будзе планаваць сустрэцца з Александром Чарнухам. Ну так, я так разумею, дакладней, я чытаў, што там вот наша даўняя знаёмая Таня Заміроўская, твоя калежанка, пісьменніца, радасна прапанавала табе там у Брукліне кватэрнік. Ужо запланавалі? Яшчэ пакуль нават не было часу спісацца канкрэтна, каб паразмаўляць, але вось днямі мы звяжемся з Таняй, паразмаўляем пра гэта больш так вось шчыльна, каб запланаваць нейкі кватэрнік, яшчэ нейкую імпрэзу. Таня ж, акрамя ўсяго, яшчэ і моя землячка, таксама з Барысава, таму у нас доўгая гісторыя знаёмства, будзе вельмі класна ўбачыцца з ёй. Ну, а ўвогуле, якія чаканні ад гэтага туру? Самае пазітыўнае чаканне, таму што вельмі хочацца пазнаёміцца з цудоўнымі беларусамі і беларускамі ў Амерыцы, таму што мы шмат з імі кантактуем праз міністэрства сепультуры, праз мае соцсеткі, і шмат хто ўжо пісаў, ну калі ўжо нарэшце прыедзеш, вельмі хочацца ўбачыцца, шмат з кім сяброў не бачыўся, і шмат з кім проста з людзей, якія глядзяць мяне, чытаюць, хацелася б убачыцца, плюс, канешне, хацелася б прэзентаваць сваю творчасць, нейкія важныя тэмы, паразмаўляць на важныя тэмы з англамоўнай аўдыторыяй. Одно з апавяданняў з гвалту ўжо перакладзенае на ангельскую мову, гэта акурат твоё любімае, дзядзя і цёця сидзелі в тени деревьев, таму яго таксама можна чытаць, абмяркоўваць яго, размаўляць пра яго, і мне падаецца, што яно таксама важнае, каб падкрэсліць тое, што з намі адбываецца, у якім мы зараз стане знаходзімся. Таму у мяне самае пазітыўнае чаканне ад гэтага туру, і я ўпэўнены, што нам будзе пра што паразмаўляць. Вязу шмат цікавых гісторый, вязу кніжку, з якой таксама пачытаю ўрыўкі. Вось, заўсёды адбываецца вельмі такая інтэнсіўная дыскусія падчас маіх сустрэч, таму я ўпэўнены, што і моя вандроўка ў ЗША не стане выключэннем.
Я не ведаю, ці падыходзіць у дадзеным выпадку слова любімая да маёй рэакцыі на вот гэтае апавяданне Александра, тому что калі я яго прачытаў, было такое адчуванне, што мне вось там некай, я не ведаю, некай наждачнай паперай по маёй беларускай душы правялі, там нешта там хрусі пополам, як кажуць, і жаданне мацюкацца і гаварыць: ну ты чернуха сукин сын, да, что-нибудь такое. Але Надея сказала про одну сустрэч у Сан-Франциско, я так разумею, у кнігарні найперш, дзе будзе прысутнічаць і англамоўная, то есть мясцовыя амерыканцы. Гэта, Надея, гэта, я ведаю, что гэта твоя даўняя мара выйсці, ну, можа быть, за наш такі беларускі, бурбалку не будем говорить, але там поширить, вот, и то есть атрымліваецца у дадзеным выпадку, ты здзяйсняеш свои ранейшие намеры. Ну, я здзяйсняю, але, конечно, з дапамогай якраз Анастасіі, гэта беларуская, якая працуе ў кнігарні Globus Books, і дзякуючы ёй вось у нас такая выспачка беларуская зараз з'явілася ў Сан-Франциско, дзе прадаюцца шмат беларускіх кнігаў. Зараз цэлую лінейку завезлі ад выдавецтва «Мяне няма», у тым ліку і новую кнігу Тацяны Заміроўскай. Вось. І вакол іх як бы створана такая, яны маюць кам'юніці, бо крама з 72-го году існуе, вось, поэтому там даволі часто адбываюцца разнастайныя сустрэчы з пісьменнікамі, хаця яны арыентаваны ўсё ж таки на ўсходнюю Еўропу, хаця, ну, больш пашырана, да, то бок это па-руску, па-украінску, па-беларуску кнігі прадаюць, па-грузінску, па-армянску і гэтак далей, але, ну, па-ангельску у тым ліку. Вось, і дзякуючы, скажем, таким вот сувязям з Анастасіяй, у нас будзе такая магчымасць, да, што будзе таксама англамоўная аўдыторыя, дзе мы зможам пагаварыць, ну, вот пра такія балючыя тэмы, якія тычацца беларускага грамадства, праз кнігу Александра. Не страшно выходзіць на англамоўную аўдыторыю? Я маю на увазе не тое, што там напісана, а вот менавіта весці дыскусію, даносіць свае думкі. Не страшно. Ну, мяне заўсёды полны парадак у галаве з думкамі. Я вельмі асцярожны там у фармулёўках, таму што для мяне важныя вось дакладныя менавіта фармулёўкі. Я ўпэўнены, што маё ангельскае хопіць, каб гэта ўсё зрабіць. Таму я ўпэўнены, што будзе класная дыскусія. Я яшчэ вот моўнае пытанне хацеў таксама закрануць, потому что, ведаеш, я-то ведаю, что Александр, даўно ўжо ведаю, что ён добра валодае беларускай мовай, там размаўляе, эфіры мы колькі разоў праводзілі, але, ну, часам такая здараецца сітуацыя, ну, як там і ў іншых выпадках, не будем там называць, хотя ладно, Саша Філіпенко, ён таксама по-беларуску гаворыць добра, як высветлілася, і эфір цэлую праграму у нас тут по-беларуску таксама праводзіў, але піша по-руску. Ну, бывае вот такі вот, знаете, беларуская такая подвоенасць здараецца творчая, і таму калі Саша напісаў першую сваю кнігу «Свінні» ад пачатку по-руску, как бы, ну, у беларусаў такое здараецца, валодае беларускай мовай у размоўным стылі, але пісаць, ну, можа быць, выкладаць свае думкі прасцей по-руску. І тут как бы хто-то выказваў табе з гэтай нагоды там нараканні, хтосьці там троліў, хтосьці яшчэ што, потым вы зрабілі разам з плоткай пераклад на беларускую мову, але, ну, как бы, ну, пераклад, ну, все, і тут опа, беларуску кніга. Ты адмыслова так думаў, так, мяне ж тут будуць троліць, калі я тут по-руску напишу, зараз я буду мучацца или пісаць на матчынай мове. Як было? Не, тролінг ён уже даўно не працуе ў дачыненні да маёй асобы, таму што папрацаваўшы 6,5 год на онлайнеры, начытаўшыся каментароў пад сваімі матэрыяламі, ты ўжо разумееш, што ў цябе ёсць пэўны імунітэт да крытыкі розных гатункаў. Просто свінні яны не маглі быць напісанымі па-беларуску ад пачатку, гэтак жа як гвалт не мог быць напісаным па-руску ад пачатку. Ну, гэта розныя кніжкі, мова для мяне гэта таксама сродак, якім я карыстаюся, каб падкрэсліць
нешта, гэта просто мастацкі сродак, не больш. Затое і гвалт цалкам натуральна клаўся ў мяне по-беларуску. Не было вялікай праблемы напісаць кніжку по-беларуску менавіта, таму што вось яна по-беларуску. У мяне ўсё добра з валоданнем мовай, з тым, як я свае думкі там транслюю на пісьме па-беларуску. Таму, ну, яно вось так мусіла быць тады, і вось так мусіць быць цяпер. Але ну как бы кажуць про тое, что пісьменнік, сапраўдны пісьменнік, ён піша не просто там нешта абы напісаць, але гэта там можа быць спробы пераасэнсаваць сябе, тыя свае пачуцці, сваё бачанне, свае пошукі, гэтыя апавяданні, гэта пошукі у цябе самога сябе, ці як вот ты вот это ўсё ўспрымаеш сам? Я ўспрымаю гэта як сваю нейкую рэфлексію і як дыялог з чытачом у першую чаргу. Ну, мне важна пісаць не для сябе ў першую чаргу, а для людзей. Про гэта я ўжо казаў у інтэрв'ю. З маімі амбіцыямі ўсё ў парадку, але мне важна весці дыялог, размаўляць з людзьмі, пісаць для іх, і мне падаецца, што ў кожным з гэтых апавяданняў знойдзецца тэма для нейкай дыскусіі. Плюс тут яшчэ да кожнага апавядання ёсць адмысловая ілюстрацыя, якія рабіла моя жонка Таісія. Вось я нават адмыслова сёння ў цішотцы прыйшоў з адной з выяваў з гэтай кнігі, і гэтыя ілюстрацыі яны таксама дадаюць нейкага кантэксту, яны жывуць сваім жыццём. Вось яны проста нейкую пэўную афарбоўку дадаюць да апавяданняў. Вось, калі ласка. Такі вось дзесьці такой шагальшчынай троху там дзе. Так, это, канешне, гэта вельмі такая, ну, натуральная адсылка да Шагала, як гэтая ж адсылка была і ў свіннях арыгінальных. Там была адсылка да працы Шагала «Вёска». Тут натуральна таксама можна здагадацца, да якой карціны Шагала гэта адсылка. Вось. Гэта ілюстрацыі, яны таксама вельмі добра дадаюць нейкага такога каларыту кожнаму з апавяданняў, як мне падаецца, і таксама прымушаюць да пэўнай дыскусіі. Александр, Надзея патрымае яшчэ трошачку. Я ведаю, што там у Сан-Франциско зараз 5 раніцы, ну ўжо палова на 6, але мы яшчэ да цябе звернемся. Александр, я чытаю у адным з тваіх інтэрв'ю, ты вось разважаючы на гэтую ж тэму сказаў: усе мои амбіцыі і патрэбы даўно ўжо закрытыя, а калі не закрытыя і незадаволеныя, то знаходзяцца на сваім месцы. Я тут цудоўна разумею, на што я здольны, на што не здольны, астатнія гэта просто нейкія практыкаванні. То есть що, як это там кажуць, там нічога ў гэтым сусвеце больш не можа мяне здзівіць? Не, я просто спакойны. Ну, можна сказаць, што я просто спакойны. І гэта добра для мяне ў першую чаргу у нейкім у тэрапеўтычным сэнсе. Я, ну, як і кожны чалавек, вось гэтае практыкаванне, якое ты для сябе неяк ставіш перад сабой, практыкаванне ў тым, што ты на самом деле, што ты на самой справе за чалавек, на што ты здольны, на што ты не здольны, дапамагае табе лепш адчуваць сябе і проста вось прыводзіць да нейкага ўнутранага дзену, да нейкага ўнутранага спакою. Мне падаецца, што я ў гэтым стане зараз знаходжуся, і гэта вельмі добра для маіх амбіцый і для таго, што я раблю. Перайначваючы паштальёна Печкіна, можна сказаць, я чаму раней такі неспакойны быў? Таму што ўнасіў у сабе 10 адценняў чорнага гвалту. Зараз я гэта на вас усіх вось выплеснуў і стаў спакойны. Ну, не трэба ўжо так казаць, не буду я выплёскаваць нічога. Мне падаецца, што хто захоча пачытаць гэтае апавяданне, той пачытае, гэта не выплёскванне, гэта проста дыялог. Надзея, як амерыканская аўдыторыя, дакладней, ну найперш можа быць беларуская, беларусы, яны гатовыя да такога вось адкрытага шчырага дыялогу?
Ну, цяжка сказаць, я б адказала так, ну вось і праверым. Вось, все ж таки мінула 5 гадоў пасля 20-го году і ну як бы мне здаецца зараз самы час для рэфлексіі і як вядома, чтобы ісці ўсё ж таки рухацца далей, вызваліўшыся ад папярэдняга досведу, яго трэба адрэфлексаваць, проанализовать, отпустить и рушить далее. Поэтому, мне здаецца, вот з'яўленне кнігі Александра «Гвалт», ну, прынамсі па маіх асабістых адчуваннях даволі запатрабаваная і своечасовая. Вось якраз таки кніга, якая можа дапамагчы ў гэтай рэфлексіі, і праз яе кожны чалавек можа прарэфлексаваць і прааналізаваць ну, тое, што адбываецца ў ягоным жыцці, у тым ліку ну, тыя тэмы, якія закранае Александр, але не толькі. Поэтому тут ну, якраз вот это такая таямніца, мы паглядзім, наколькі ёсць гатоўнасці, няма. Вось, а хто ведае, можа быць, якраз такі кніга Александра, гэты тур, запачаткуе гэтую такую усеагульную рэфлексію беларусаў наконт сабе, якой мне здаецца якраз вельмі не хапае, і гледзячы па інфармацыйнай прасторы тыя тэмы, якія зараз, скажем так, выскокваюць, ну, мы значна больш гатовыя, чым калі-небудзь да рэфлексіі наконт сабе, наконт свайго ўнутранага свету. Ну але вот я до гэтага і вёў, наколькі ўсё ж таки беларуская дыаспора вот ужо праз амаль 5 гадоў пасля гэтага уздыму яна застаецца у тэме, як кажуць, наколькі ўсё ж таки і цікавыя. Я ведаю, што у вас праходзяць такія сустрэчы літаратурныя, кніжнага клуба, умоўна кажучы, наколькі цікавасць яна ёсць, застаецца, якая атмасфера зараз у беларускай дыаспоры ЗША? Ну, глядзіце, мне здаецца, што, конечно, чтобы цікаўнасць яна ну, захоўвалася, ну, яе трэба падтрымліваць. Поэтому я тут хочу згадаць, што і тур Александра Чарнухі, і кніжны клуб, і шмат разнастайных, у першую чаргу культурніцкіх падзей арганізоўвае Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы, вось, у якой адно з нашых галоўных мэтаў і ёсць падтрымка і распаўсюд беларускай ідэнтычнасці ў Злучаных Штатах. Поэтому, ну, скажем так, праз нашу прызму, ну, праз маю людзей, хто гэта робіць, здаецца, што зацікаўленасць ёсць. Конечно, яна не параўнальная з тым, што было ў 20-м годзе або ў 21-м. Конечно, адбыўся адкат, і ёсць такая тэндэнцыя. Зноў-такі мы вяртаемся ў тое, што было да гэтага ў дыяспары, калі ўсё беларускае, ну, скажем так, выклікае боль. Вось. І, скажем, такое, ну, людзі, наадварот, хочуць адсунуць гэта ў бок, нават калі гэта не мае ніякага дачынення ні да палітыкі, ні да чога такого, што можа быць нават небяспечным. Такія тэндэнцыі таксама ёсць. Але, ну, можна паглядзець, колькі лайкаў пад пастом Александра пра тур, гэта вельмі шмат, тое самае на нашых сацыяльных сетках. І мне здаецца, нават такі вот ну, здавалася, што беларуская дыаспора, да, сапраўды крышку адышла, крышку не настолькі актыўна я зараз пра ЗША, але вось прапанаваны тур, і мы маем 8 гарадоў, і гэта ж, ну, трэба разумець, што за гэтым стаіць арганізацыя, то бок у кожным горадзе, ну, то бок ёсць чалавек, які за гэта ўсё бярэцца, і, ну, гэта вельмі непростая справа. Вось. Ну і тое, што мы у асацыяцыі таксама, скажем так, наважыліся праз гэта прайсці, потому что, ну, скажем так, ты таксама быў з кніжкай, з пісьменнікам, ну не самыя папулярныя гэта сустрэчы, да, ну, будзем праўду казаць. Але мне здаецца, гэта паўсюль, ну, бо кніга гэта даволі спецыфічная такая з'ява, яе не ўсе чытаюць, і, конечно, значна, напэўна, цікавей прыйсці там на канцэрт, не ведаю, Вацюшкевіча або Стыльскага, вось. Ну, але ж, ну, мы не можам толькі канцэртамі жыць, вось, неабходимо рэфлексаваць і чытаць, вось, поэтому спадзяюся, што ўсё ж такі зацікаўленасць пашырыцца, і, ну, людзі прыйдуць на сустрэчы. Заклікаю ўсіх беларусаў у вашых гарадах, калі ласка,
прыходзьце на сустрэчу Александра, ну, па-першае, пазнаёміцца з вельмі цікавым чалавекам, набыць кніжку беларускую, вось, аўтограф атрымаць, ну, селфі зрабіць, канешне же, вось, ну, і самае галоўнае, што такім чынам вы падтрымнуеце беларускую культуру, вось, і нашага вот музычнага крытыка, які робіць свядомы выбар рабіць гэта па-беларуску, тым самым значна губляючы ў аўдыторыі, за што яму вялікі дзякуй і рэспект. Ну, як кажуць, да, можа быць, сапраўды не самыя такія вось масавыя такія сустрэчы, яны не такія, як вот з музыкамі там канцэрты, але як кажуць, ёсць такое слово місія і ёсць такое слово цікавасць. Хай прыходзіць менш чалавек, але калі гэта прыходзяць сапраўды людзі, якім цікава, і перад з такімі людзьмі ну значна как бы ну прыемней мець зносіны і з імі размаўляць, чым вот ну я прыйшоў мимо праходзіў, думаю, там нешта іграе нейкая музыка, дай зайду, мне можа это і по барабане тусануся. Ну вот лепей ўсё ж таки з цікаўнымі людзьмі гаварыць. А дарэчы, я там прачытаў, не буду удакладняць, хто гэта сказаў, але табе неяк задалі пытанне, ты сам сказаў про гэта, навошта табе гэтая літаратура? Ну у цябе ж ёсць іншая праца, на якой ты зарабляеш грошы. Ёсць яшчэ вот, ну калі хочацца самавыразіцца, то ёсць YouTube канал, ёсць міністэрства, ты цэлы міністр. Навошта табе это? Я ж тады адказаў, я так хачу. Ну мне падаецца, што ўсё сыходзіць ад нашых жаданняў і ад наших магчымасцяў. У мяне ёсць магчымасць, у мяне ёсць жаданне, мне ёсць што сказаць, таму я кажу. Мне цікава размаўляць з людзьмі, таму я размаўляю з імі, мне цікава з імі весці дыялог, таму я вяду яго з імі. І наколькі якасна я гэта раблю, вырашаць не мне, напэўна, вось людзям, якія задаюць такія пытанні, таму што ну ім навошта на нешта патрэбная крытыка, яны крытыкуюць, мне на нешта патрэбная літаратура, ну вось я пішу. Мне зараз усміхнулі нашыя каментатары, якія тут адзін запытаецца, гэта той самы Чарнуха, які быў у Ірдарака на гутарках? Яму адказваюць, не, той быў трохі не такі. Не, это той же Чарнуха. Дарэчы, да, вот я как бы пытаюцца, это той Чарнуха, які на Михалка наехаў. Ну вот да, і гэта той же, і гэта той же сам. Давай, бачыш, ужо больш за 10 адценняў Чарнухі атрымліваецца. Ого, тут у гэтым Чарнухе пакапацца, я вам скажу, там столькі розных адценняў. Давай про такое адценне ўсё ж таки, як таленавітая твоя жонка паговорым. Яшчэ раз пахвалім, тому что да кожнага з 10 апавяданняў створаныя такія выдатныя шыкоўныя малюнкі. Раскажы, як у вас супраца адбываецца? Часам я пагаджаўся з сюжэтамі, часам я не пагаджаўся з сюжэтамі, але мы дамовіліся, што мы працуем асобна, то бок я пішу, яна чытае і стварае ну вось на нейкай асацыятыўным узроўні ілюстрацыі. Я не лезу туды, гэта яе тэрыторыя і ўсё. Ну мы так дамовіліся, часам мне так хацелася, ну можа нешта іншае зробім. Она казала, Саша, ідзі, вось там, пасядзі, я зараз встал намалюю. І выйшаў, да? Так. І ў выніку тое, што ў яе атрымалася, гэта просто ну вось вельмі крута. Я просто ну вось пісаць мы ўмеем усе, а вось маляваць гэта трэба яшчэ паспрабаваць навучыцца. І я калі яна гэта робіць, тому што я звычайна там сонейка крыва магу намаляваць, а ў яе вось такое атрымліваецца. Я просто думаю, што гэта нейкі супер скіл, і мне да такога яшчэ там ну вось вельмі далёка, таму гэта вось цалкам яе тэрыторыя і вельмі крута, што ўсё так атрымалася. Вокладку таксама малявала яна, вокладка ўвогуле атрымалася супер. Мне ж сніліся сны нават, што ўсё зараз з друкарні прыедзе кніга і там усё запаганілі, там колеры не такія, там нешта яшчэ не такое.
мяне Янушкевич супакойваў, гэта мой выдавец, кніга выходзіць у выдавецтве Янушкевич. Вось ён казаў: Саша, ну все будзе добра, гэта класная друкарня, я за ёй даўно працую, ніякай праблемы не будзе. А мне ўсё сніцца і сніцца. І пасля, калі яна прыйшла, я ўбачыў, што ўсе колеры на месцы, што яна вельмі класна зробленая. Я ўжо адпусціў гэта і думаю, ну все, цяпер можна супакоіцца. Кніжка сапраўды атрымалася, і гэтыя ілюстрацыі вельмі шыкоўныя, усе колеры добра перададзеныя, вельмі насычаныя. Вось сюжэты вельмі крутыя, таму ну жонка як заўсёды зрабіла шэдэўр. Што я магу яшчэ сказаць? І гэта не толькі таму, што яна моя жонка. Бачыце, толькі што расказваў, які ён ужо па жыцці спакойны, яго ўжо нічога тут не хвалюе, а тут расказвае, што спаць не мог. Ну, гэта ж не тэрыторыя маёй адказнасці, разумееш? То бок вось там, дзе тэрыторыя маёй адказнасці, там, дзе я ствараю тэкст нейкі, там я ўжо магу разумець, на што я здольны, на што я не здольны, і павыпраўляць нешта, што мне падаецца неправільным, нелагічным, не такім, як мне б хацелася. Тое, што залежыць ад друкарні, напрыклад, ну яно ж гэта не моя тэрыторыя адказнасці, я могу толькі вось сесці і чакаць, а як яно будзе на самой справе? Вось я сеў і чакаў. Надзея? Ну, я просто хочу сказаць, што вот уже недарэмна, ну, в сэнсе, гэта наша сённяшняя сустрэча ўвогуле недарэмна, але вот круто, што ты пагартаў кніжку, бо я ж кажу, што не бачыла яшчэ, я побачыла ілюстрацыі Таісіі. І у мяне адразу з'явілася думка, што мы падчас прэзентацыі можам таксама зрабіць прэзентацыю і ілюстрацыі, то бок мы можам зрабіць такія як постэры і асобна іх выставіць, вось, ну, і расказаць вот гісторыю, да, якім чынам гэта звязана. Тым больш, што вы будзеце ўдвох, тым больш, што яна будзе там, так што можа быць і аўтограф, то бок тут і з маркетынгавага пункту гледжання можна скарыстацца. Так што пагаворым і прапануем. Абавязкова, цудоўная ідэя. Ну, бач, жылка якая ўсё ж таки, та самая, не знаю, ці это бізнес-жылка, ці каардынатарска-праектарская. Ну, хутчэй, да, з бізнес, звычайна, там нейкія грошы яшчэ задзейнічаны. Вось, гэта, да, это, напэўна, на будучыню. Александр, давай на завяршэнне два моманты хацеў удакладніць. Першае, я памятаю, ты яшчэ вот калі працаваў над гэтымі адпавяданнямі, кнігамі, сказаў, што ну часам цяжка ідзе. Былі праблемы? Конечно, былі праблемы. У кожнага пісьменніка ёсць праблемы. Калі іх няма, то хутчэй за ўсё пісьменнік хлусіць. Былі праблемы, некаторыя сюжэты па 4 разы перапісваў, просто таму што не падабалася, не клалася яно. Ну вось сядзіш, круціш туды-сюды, а яно не ідзе, перапісваеш, вось просто выдаляеш файл, у якім ужо там палова напісаная, і пачынаеш усё from scratch, і яно атрымліваецца ўжо так, як мусіць атрымацца. Таму, ну, было складана, таму што у мяне ж не толькі вось літаратура. У мяне ёсць YouTube канал, ёсць яшчэ Telegram-канал, ёсць яшчэ шмат якіх нейкіх праектаў, якімі я займаюся паралельна. Таму вось гэтае пісьменніцтва, калі яно у вольны час ад працы, на якой ты там зарабляеш грошы, атрымліваецца, гэта складана проста сесці з чыстай галавой, прымусіць сябе пісаць. Але калі ў цябе ўжо ёсць гатовы пабудаваны сюжэт у галаве, тады нашмат прасцей. Ну што ж, яшчэ раз запрашаю ўсіх на прэзентацыю кнігі «Гвалт» Александра Чарнухі ў Варшаве 23 студзеня, музей вольнай Беларусі, а ўжо 29 студзеня ён будзе у ЗША, будзе першая прэзентацыя, так разумею, у Вашынгтоне ўжо 29-го? 2 лютага. 2 лютага. Ну 29-го ён ужо прыбудзе, можете там сустракаць, ладзіць такія кватэрнікі, там ці яшчэ што-небудзь. Ну а 2-го будзе ўжо першая прэзентацыя. Ну і можна сказаць, што, скажем так, у пэўных вось аспектах гэтага гвалту ты вот напісаў апавяданне і паставіў кропку. Все, ці гэта ўсё ж такі такое адчуванне, што дзесьці вот, як ты кажаш, маё любімае апавяданне пра дзядзя і цёця сядзелі там і гэтак далей, то такое вот што працяг будзе. Слухай, мне адзін чалавек, які прачытаў кніжку, сказаў, што самае у ёй важнае і самае страшнае пачынаецца, калі ўжо стаіць кропка ў канцы. Вось тады ты пачынаеш сапраўды думаць пра гэта, рэфлексаваць. Но мне б хацелася, каб так і было.
Таму у гэтай кнізе няма кропкі, усё самае цікавае пачынаецца тады, калі яна скончылася ўжо. Ну але тым не менш кніга у тым сэнсе скончылася, што яна ўжо надрукаваная, яна ўжо ёсць у такім фінальным выглядзе і далей што? Ну апроч прэзентацыі, я маю на увазе, там ёсць ужо планы на новую. Пакуль што планаў на новую няма, ёсць пэўныя думкі ў галаве, але трэба спачатку вось адпачыць ад гэтай, пачысціць галаву, таму што гэта вельмі важна для таго, каб проста сесці і пісаць, не прымушаць сябе пісаць, а сесці і сапраўды пісаць, таму што вось табе гэта зараз трэба, для цябе гэта важна. Гэта таксама працэс, таму давай спачатку з гэтай разбяромся. З гэтай разбяромся, асэнсуем усё там прачытанае, ну і падыскутуем на прэзентацыях. 23 Варшава, музей вольнай Беларусі, ну а з 29 будзе Александр. Абодва чарнухі будуць у ЗША, Александр і Таісія Чарнуха. Вось як правильно сказала Надзея, можна ладзіць адразу і фото выставу, там ці як правильно сказаць, карацей кажучы, малюнкі і дыскусіі, усё будзе там. Больш падрабязна пра маршрут будзе расказана, пададзена яшчэ можа быць пазней, таму што магчымыя нейкія змены. Тым не менш, сачыце за анонсамі. Дзякуй вялікі. Александр Чарнуха, пісьменнік, публіцыст, YouTube канал і ўсё астатняе, музычная крытыка, гэта ўсё пра яго. Надзея Нортан, наша выдатная лідарка суполкі беларусаў Сан-Францыска і каардынатарка тура чарнухаў па ЗША. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна. Жыве вечна.